Ось зараз у Фейсбуку такі вельмі папулярны флешмоб. Я і мой фотаздымак 10 гадоў таму. Сёння ў перадачы мы прыглядаемся таму, як выглядаюць фейкі, якія Расія вылівае на Беларусь. Ці сапраўды 10 гадоў таму гэта таксама было рэальнасцю? Такой вайны інтэнсіўнай, як сёння, не было. Але правакацыі з боку Расіі заўсёды былі. Вот калі вы кажаце, што там я быў кандыдатам у прэзідэнты, то я скажу, што на кожных выбарах прэзідэнта, пачынаючы з 2001 года, былі правакацыі расійскія, яны розныя былі. Супраць каго яны былі? Яны былі супраць вас, як кандыдатаў, але таксама і супраць Александра Лукашенка? Калі мы кажам пра Расію, то Расія ставіла такую мэту: не ліквідаваць уладу Лукашэнкі, не зняць яго з пасады, а папсаваць жыццё, то есть напалохаць раз, а другая мэта заўсёды была падзяліць дэмакратычную апазіцыю, якая час ад часу аб'ядноўвалася. Ну, хіба што самым вядомым прыкладам з'яўляецца гэты серыял «Хросны бацька», які вось выходзіў акурат 2009-2010 гады на НТВ, які вельмі моцна ударыў па рэйтынгу Лукашэнкі, у тым ліку ў Расіі. Зараз Лукашэнка ў Расіі па рэйтынгу даверу зноў набірае моц. Ці гэта азначае, што мы зноў можам чакаць нейкай такой змасаванай атакі на асобу кіраўніка Беларусі? Я не выключаю, што набліжаюцца выбары прэзідэнцкія ў Беларусі. Неважна, якія яны, дэмакратычныя ці не, мы ведаем, што гэта не сапраўдныя выбары, галасы зноў не будуць лічыць. Але Масква скарыстае гэтую магчымасць для таго, каб мець большыя ўплывы ў Беларусі, зрабіць Лукашэнку больш падатлівым у гэтай інтэграцыі, якая на самой справе можа аказацца анексіяй. І я не выключаю, што так можа стацца. І тут вельмі важна, каб людзі і з боку апазіцыі, і з боку ўлады разумелі сваю адказнасць. Своечасовая рэакцыя, нейтралізацыя падобных акцый надзвычай важная. А нешта звычайныя людзі могуць рабіць, вось як мы, як чытачы, гледачы, можам абараняцца ад таго, што робіць Расія? Напрыклад, Фейсбук зараз пачаў масава выдаляць старонкі і людзей, якія былі звязаныя са спутнікам расійскім. Людзі, якія не заангажаваныя ў палітыцы, такіх большасць, людзі думаюць проста, як выжыць. Яны ўсё ж такі павінны карыстацца рознымі крыніцамі інфармацыі. Нельга верыць аднаму тэлевізору, які стаіць і ўвесь час бубніць у кватэры. Слава Богу, што паддаюцца на такі тэлевізор расійскі. Усё ж такі ў нас людзі больш пажылыя, а людзі з сярэдняга ўзросту, тым больш маладыя, знаходзяцца ў інтэрнэце, і там праўды больш, хаця таксама і бруду хапае, і фейкаў хапае. Всё ж такі больш чытаць і больш думаць. Аналізаваць адным чынам. Безумоўна. Вось вельмі моцна мусуецца гэта тэма верагоднай анексіі, аншлюсу Беларусі з боку Расіі. Вось як вы лічыце, на колькі адсоткаў гэта верагодна, што гэта можа здарыцца сёлета? Праз год пасля выбараў, у якіх я ўдзельнічаў у 2006-2007, я прыехаў у Еўрапарламент, і тады кіраўніком Еўрапарламента, прэзідэнтам быў Петеринг, немец. Я прыйшоў да яго і сказаў, што усё, магчыма, зараз будзе анексія Беларусі. Гэта тэма бясконцая, а тым не менш яна абсалютна рэальная. І все будзе так, як вырашыць Крэмль. Ці ён будзе спрабаваць з дапамогай анексію мацаваць пазіцыі Пуціна на чарговых выбарах, пашырыць на задавальненне вялікай колькасці простых людзей свае тэрыторыі, там што все ж такі расейцы выхаваны ў імперскіх традыцыях, і для іх вельмі важна, каб эта тэрыторыя пашыралася, і ўвогуле, як вядома, калі імперія не пашыраецца, то яна і памірае. Я не выключаю, што такія акцыі могуць быць. Я не ведаю, у якой форме, ніхто не ведае, тут не варта рабіць прагнозы, яны неўдзячныя. Але тое, што палітыка будзе агрэсіўнай, несумнеўна. Все больш все ж такі аналітыкі кажуць пра тое, што гэта хутчэй не будзе узброены захоп, так як гэта было ў Крэмлі, так як гэта мы назіраем на Донбасе, што хутчэй за ўсё яны пойдуць шляхам прасоўвання гэтай дамовы саюзнай. Ці сапраўды Александр Лукашенко пойдзе на тое, каб здаваць рэшткі нашай незалежнасці, не толькі ягонай? Ну, тут я належу да большасці людзей, якія лічаць, што Лукашенко безумоўна будзе бараніць сваю ўладу.
слово «гарант», якое часто выкарыстоўваецца і пытаюць адзін аднаго, а гарант ён ці не гарант, яно ў заходняй палітыцы не стасуецца. Ніхто не лічыць Александра Лукашенка гарантам А нашай якім яго лічаць? незалежнасці. Лічаць партнёрам у барацьбе з агрэсіўнай палітыкай Москвы. І Захад так на яго глядзіць. І я лічу, што это слушна, што Лукашенко можа быць карысным, як і Беларусь можа таксама адыграць сваю ролю. Гарантаў няма. Гарантаў быў бы, можа, часткова незалежна абраны на вольных выбарах парламент, якога мы пакуль што не маем. І таму абараняцца ўлада будзе несумненна, таму што ўсе разумеюць, у Крыме, калі паглядзець, фактычна ад былой улады нічога не засталася. Прыехалі все людзі з Москвы. І все занялі. У тым ліку бандыты, нават кіраўнікі санаторыяў і так далей. То есть такі лёс чакае Беларусі, гэта будзе разглядацца як калонія, калі б такое адбылося. Таму і для ўлады, для тых людзей, што зараз пры ўладзе, не будзе, як яны лічаць некаторыя, што вот у нам будзе там зарплата большая, пенсія большая, вас не будзе. І таму гэта пытанне жыць не жыць, таму што мы залежым ад таго, ці будзе жыць наша Беларусь. Тут трэба і ўладзе разумець велізарную пагрозу, якая існуе. Якую ролю у тым, каб Беларусь ўсё ж таки жила, можа адыграць еўрапейскі звяз? Вось вы часта ездзіце ў Еўропу, сустракаецеся і з інтэлектуаламі, і з палітыкамі. Якое зараз меркаванне перамагае? Мне так падаецца з тых размоваў, якія мы праводзім з экспертамі, што ўсё ж таки Захад і Еўропа пачала атаясамляць рэальнасць гэтай пагрозы, якую нясе тое, што Расія можа прыйсці і ў Беларусь. Вось ці сапраўды у Брусэлі перамагае гэтае меркаванне? Я думаю, ілюзіі ў Захада, якія несумненна былі адносна палітыкі Расіі, адносна намераў, задач стратэгічных, яны знікаюць. І я думаю, што яны скончыліся ў час анексіі Крыма. Бо я сам прысутнічаў па размовах на высокім узроўні ў Еўропе, калі пераконвалі кіраўнікоў Украіны не страляць, не супраціўляцца. Гэта была трагічная памылка. Бо калі не абараняеш, значит, сам не лічыш, што гэта твая тэрыторыя. І павінны былі украінцы абараняцца з дапамогай свайго войска. Не зрабілі, Захад несе адказнасць за гэта таксама. І я думаю, што мы павінны также настроіцца, што все ж таки самае каштоўнае, што ёсць для нас, это у палітычным узроўні, гэта дзяржава, захаваць сваю дзяржаву. Яе трэба быць падрыхтаваным бараніць. І Захад зараз, безумоўна, не мае тых ілюзій. Я добра памятаю, што такімі найбольшымі абаронцамі незалежнасці Беларусі і Украіны перад магчымай агрэсіяй Расіі былі палякі, польскія дэпутаты ў Еўрапарламенце, і калі яны, таксама мы, казали про тое, што ёсць вялікая небяспека, ёсць вялікая пагроза. Нам казалі, у вас русафобія, гэта посткаланіяльныя ўсякія сіндромы. Пазбаўляйцеся ад іх, трэба больш спакойна, трэба супрацоўнічаць з Москвой, ніхто ж не супраць, але трэба і дэмакратызаваць Беларусь, і такія былі часта размовы. А наколькі цяпер вось у Польшы моцная гэтая плыня, бо тут таксама чакаюцца змены, чакаецца, што зменіцца амбасадар Беларусі ў Польшы, прынамсі маем такую інфармацыю ад нашых крыніцаў ананімных. І па польскім боку ў Міністэрстве замежных справаў змяняюцца людзі, якія займаюцца ўсходняй палітыкай. Ці сапраўды штосьці Польшча канкрэтна можа зрабіць для Беларусі, хоць мы ведаем, што Александр Лукашенко вельмі моцна націскае на саюз палякаў Беларусі, і недавно таксама быў прэцэдэнт на Ялінцы. Што яны могуць рэальна зрабіць? Лабаваць нашае пытанне ў Брусэлі? Польшча можа вельмі многа зрабіць, як і раней. Я лічу, што дасягненне польскай палітыкі вядома. Вот мы сядзім на Белсаце, гэта саме дасягненне. Праграма Каліноўскага, падтрымка грамадзянскай супольнасці і так далей. Ёсць памылка польскай палітыкі сёння, я лічу тая, што Польшча адзін час спрабавала толькі з апазіцыяй мець кантакты, толькі падтрымліваць дэмакратаў, правы чалавека, што натуральна права на інфармацыю. Сёння фактычна вахач перакуліўся на другой бок, і Польша спрабуе выключна з уладай будаваць. Мне могуць запярэчыць, сказаць, што ёсць праграмы падтрымкі. Не, яны значна аслаблены, кожны ў Беларусі это адчувае. Я лічу, што павінен быць баланс. Баланс падтрымкі і дэмакратычнай супольнасці, і свабоды,
і правоў чалавека, і адначасова спробы кантакту з уладай. Яшчэ адзін вельмі моцны гулец, гэта Злучаныя Штаты Амерыкі. Кажуць, што хутка ў Беларусь вернецца амбасадар. І тут змяняецца Павел Латушка, губляе сваю пасаду амбасадара ў Францыі. Спекулююць пра тое, што ён, магчыма, калісьці рыхтуюць яго на тое, што паедзе ў Злучаныя Штаты. Вось што могуць зрабіць Злучаныя Штаты? Паводле меркавання ў некаторых адмыслоўцаў, самае важнае, што яны могуць зрабіць, гэта узмацніць, павялічыць кошты расійскай інтэрвенцыі ў Беларусь, каб яна не адбылася, каб гэта перастала быць такой выгоднай і такой простай справай. Ніхто не сумніваецца, што пазіцыя Злучаных Штатаў па беларускаму пытанню вельмі важная. Нам не хапае амбасадара ў Беларусі, непаўнавартай амбасады. І тое, што яна, напэўна, ўжо зараз будзе, гэта важна. Важна, што і ўлады гэта зразумелі, і амерыканцы хацелі б гэта зрабіць. Гэта абарона незалежнасці беларускай перш за ўсё. Што тычыцца Латушкі, я не ведаю, ці ён будзе там амбасадарам Злучаных Штатаў, быў бы добрым амбасадарам. Гэта добры твар дыпламатыі, адзін з такіх найбольш вядомых беларускіх амбасадараў. Мы не ведаем. Але шчыра скажу, што беларускі дыпламатычны корпус ацэньваецца ў Еўропе і Злучаных Штатах вельмі высока. Большасць людзей у службах замежных справаў у краінах захаду лічаць, што беларуская дыпламатыя лепшая на постсавецкай прасторы. І сапраўды у іх прагрэс ёсць, поспехі ёсць, хаця ім непроста адстойваць інтарэсы краіны, якая лічыцца да сённяшняга дня недэмакратычнай. Но ўсё ж такі сённяшняя сітуацыя дазваляе лічыць, што менавіта гэтыя людзі могуць зрабіць многа. І Злучаныя Штаты зацікаўлены ў развіцці адносінаў, у тым ліку і эканамічных, і палітычных, і ваенных. З НАТО таксама трэба супрацоўнічаць. Ну і самае апошняе пытанне. Калі раптам здарылася бы сітуацыя, што пачалася бы вайсковая інтэрвенцыя, што беларусы павінны зрабіць? Вот мы казалі пра тое, што ў Крыме украінцы паслухаліся тых, што давалі кепскія парады не абараняць Крым, а потым як-то там мірным шляхам это все разруліцца. Трэба бараніць. Трэба бараніць. Я сам калісьці сказаў, ну гэта не пафос. Я казаў, што калі была б інтэрвенцыя, то трэба браць зброю і бараніць краіну. І вы бы ўзялі? Я бы ўзял, таму што я лічу, што у нас ёсць велізарная адказнасць перед тымі, што былі да нас, і не меншая адказнасць перед тымі, хто будзе. І калі мы не абаронім Беларусь, нам проста сорамна будзе жыць на гэтым свеце.